Яшчэ нядаўна гэтыя людзі былі суперзоркамі, якіх ведала ўся Беларусь. Кагосьці з іх гледачы шчыра любілі, а кагосьці так жа шчыра ненавідзелі. Адзін з нашых герояў атрымаў вялікія праблемы пасля таго, як у жывым эфіры псіханула Лідія Ярмошына. Другі аддана служыў уладзе і нават атрымліваў за гэта патвары, але ў выніку быў звольнены асабіста Лукашэнкам. Іншыя прайшлі розны шлях праз скандалы, выгнанне, гучныя раманы і суды, а часам і поўнае забыццё. І зараз мы вам раскажам іх захапляльныя гісторыі. Гэты вядучы быў адным з твараў тэлеканала АНТ у нулявых. Выпускнік прыборабудаўнічага факультэта БНТУ па заканчэнні палітэха кардынальна змяніў сваё жыццё і пайшоў у журналістыку. Пасля стажыровак у Польшчы, Літве і ЗША ён працаваў на радыё, адтуль яго перацягнулі на тэлебачанне. На АНТ Сяргей спачатку вёў ранішняе шоу «Наша раніца», пасля да яго дадаўся музычны хіт-парад «Срэбраны грамафон», мэта якога было раскручваць айчынных артыстаў, якіх стала занадта шмат, калі увялі квоты на радыё. Вядучаму не падабалася ні назва перадачы, якая амаль супадала з падобнай расійскай, ні яе змест, бо ён сам хацеў займацца не забаўляльнай, а інфармацыйнай журналістыкай. У пэўны момант Дарафею задумаўся пра звальненне, але здарылася непрадказальная падзея, якая прымусіла яго застацца. Вясной 2009 года з канала раптоўна звольніўся Ягор Хрусталёў. Культавы персанаж для беларускага тэлебачання быў першым намеснікам кіраўніка АНТ і вёў шоу «Выбар», дзе ў жывым эфіры абмяркоўваліся актуальныя сацыяльныя праблемы, а гледачы маглі ўдзельнічаць у інтэрактыўных апытанках і нават званіць у студыю. Звальненне Хрусталёва стала поўнай нечаканасцю, і замену яму давялося шукаць у аўральным рэжыме. За 2 гадзіны да эфіру весці «Выбар» прапанавалі 28-гадоваму Сяргею Дарафееву. Той пагадзіўся і не толькі захаваў перадачу, але і нават надаў ёй новае жыццё. Наяўнасць на тэлебачанні даволі свабоднай перадачы была бомбай запаволенага дзеяння. У канцы нулявых улады, якія граліся ў чарговую адлігу, гатовыя былі мірыцца з гэтым, але ўсё перакрэсліў жывы эфір у дзень прэзідэнцкіх выбараў 2010 года. Тады ў студыю да Дарафеева прыйшлі палітыкі, назіральнікі і нават старшыня цэнтр выбаркама Лідія Ярмошына. Вядучы смела задаў ёй шмат нязручных пытанняў. Напрыклад, чаму студэнтаў пагрозамі заганялі на датэрміновае галасаванне? Ці чаму прадстаўнікам апазіцыі забаранялі дзяжурыць каля скрыняў па начах разам з міліцыяй? Дарафею даводзіў, што гэта менавіта тыя пытанні, на якія хочуць пачуць адказы яго гледачы. Не надо вопросы журналиста воспринимать сейчас как человек, который агитирует приходить на площадь, на улицу и так далее. Я не занимаю ничью позицию. И я понимаю, почему возникают такие острые обсуждения, потому что каждый отстаивает свою точку зрения. Но все вопросы, я уж сейчас здесь непонимание, считаю нужным сказать, все вопросы, которые задаю я, которые задают журналисты, мои коллеги, они только ради одного. Вы эксперты, вы должны нам рассказать, для этого мы вас и пригласили, по закону, что не по закону. Никакой здесь показательной демократии, как кто-то думает, там, или наоборот какого-то авторитарного режима, нет. Есть вопросы, на которые мы хотим получить ответы. Аднак, калі у эфіры показалі падзеі на плошчы Незалежнасці, то цярпенне Ярмошынай лопнула. Сергей, я хотела бы сказать, что в этом здании расположены сотрудники Центра избиркома. Они на работе, они принимают голоса, хрупкие женщины. А я здесь сижу и, понимаете, рассуждаю на красивые темы. Вы меня извините, я не могу здесь находиться больше. Это правильно. Пра скандал на тэлебачанні далажылі Александру Лукашэнку, і на наступны дзень пасля выбараў ён крытычна выказаўся пра Дарафеева на прэс-канферэнцыі, што па сутнасці паставіла крыж на кар'еры тэлевядучага ў Беларусі. Я смотрел последнюю передачу, в которой вы эмоционально пытались защитить нашу страну и поставить на место еще не оперившегося журналиста, который чуть ли не возомнил себя судьей по всем вопросам нашей действительности.
Бывает по молодости, чего не бывает. Праграму «Выбор» адразу закрылі, а Дарафеева адправілі ў адпачынак. Па вяртанні ён некалькі месяцаў адпрацаваў кіраўніком дырэкцыі ранішняга вяшчання АНТ, але ў выніку атрымаў ад начальства прапанову напісаць заяву аб звальненні. Пасля гэтага Дарафеев пераехаў у Кіеў, дзе працягнулася яго прафесійная кар'ера. Ужо праз год беларус атрымаў нацыянальную тэлевізійную прэмію Украіны ў намінацыі «Найлепшы інтэрв'юер». Пасля працы на некалькіх украінскіх каналах Дарафеев на 3,5 гады пераехаў у Прагу на тэлеканал «Настоящее время», але звольніўся адтуль праз ідэйную нязгоду. Ён скардзіўся, што праца ў амерыканскім медыа стала нагадваць яму работу на прапагандысцкім канале «Россия». У 2019 годзе перад прэзідэнцкімі выбарамі ва ўкраіне Сергей Дарафеев увайшоў у каманду былога пасла ў Беларусі Романа Бяссмертнага, але гэты кандыдат праваліўся. У першым туры ён атрымаў усяго 14%. Апошні раз на радзіме вядучы быў у 2018 годзе, але з'ехаў, бо яму намякнулі, што ягонай прысутнасці ў Беларусі не вельмі радыя. Вайну ва ўкраіне Дарафеев сустрэў у Еўропе, дзе працягвае жыць і дагэтуль. Ён вядзе онлайн-курсы, выступае экспертам у YouTube-шоу, актыўна дае інтэрв'ю, але трымае сваё прыватнае жыццё ў сакрэце. Сёння Сергею Дарафееву 44 гады. Напэўна, ніхто з тэлевізійных персанажаў не зрабіў больш для ўмацавання ўлады Александра Лукашэнкі, чым Юрый Азаронак. За свае словы яму даводзілася атрымліваць у морду і адказваць у судзе. А прозвішча Азаронак назаўсёды стала сінонімам выразу «цынічны прапагандыст». Але ж гэтая беспрынцыпнасць не прынесла яму па выніку ані вялікіх грошай, ані нейкай добрай пасады, а сваю кар'еру Азаронак старэйшы па выніку загубіў уласнымі рукамі. На пачатку 90-х у Беларусі з'явілася маргінальная палітычная партыя, якая адмаўляла незалежнасць нашай краіны і актыўна выступала за ўваход у склад Расіі. Называлася яна «Славянскі сабор Белая Русь», і адным з яе членаў быў якраз Юрый Азаронак. Падтрымка славянскага сабора ніколі не перавышала статыстычнай пагрэшнасці. Аднак з прыходам да ўлады прасавецкага Александра Лукашэнкі рэалізавалася адна з ідэй партыі – наданне рускай мове статусу дзяржаўнай. Па выніках рэферэндума 1995 года былі вернутыя савецкія герб і сцяг. Адрачэнне нацыянальнай сімволікі матывавалася тым, што падчас нямецкай акупацыі ёй карысталіся калабаранты. Не апошнюю ролю ў распальванні нянавісці да чырвона-белага сцяга і герба пагоня сыграў фільм «Нянавісць. Дзеці хлусні». Яго зняў выпускнік Акадэміі мастацтваў Юрый Азаронак. У фільме аўтар маніпулятыўна змяшаў кадры мітынгаў апазіцыі з хронікай нямецкай акупацыі. Эти митинги напоминают что-то, да более знакомые. Кажется, что это уже с нами было. Были эти лица, эти речи, эти флаги. За сваю працу Азаронак тады атрымаў пазоў у суд ад Зянона Пазняка. Сёння ў такое паверыць складана, але ж у 90-е суд прыйшоў да высновы, што прапагандыст стварыў у сваім фільме хлуслівы вобраз палітыка і прымусіў таго публічна выбачыцца. Акрамя таго, Азаронак атрымліваў і па мардасах. Тагачасны кіраўнік згуртавання беларускіх вайскоўцаў, а сёння палітвязень Мікалай Статкевіч, так уразіўся праглядам таго фільма, што знайшоў хатні адрас яго аўтара і паехаў разбірацца. Статкевіч паклікаў прапагандыста на лесвічную пляцоўку, дзе і даў таму добрую поўху. Пазней па гэтай справе прайшоў нават суд, але ж часы былі іншымі, і Статкевіч атрымаў не турму ці хімію, а ўсяго толькі штраф. Але ж тое была дробязь у параўнанні з разбуральным эфектам дзяцей хлусні. Фільм паказалі ў эфіры расійскага канала АРТ, які ў той час быў самым папулярным у Беларусі. У выніку Лукашэнку ўдалося дабіцца сваёй мэты і вярнуць савецкую сімволіку. Перад рэферэндумам 1996 года, які ледзь не прывёў да імпічменту Лукашэнкі, Азаронак зняў свой чарговы пасквіль з назвай «Закуліса» пра сувязь беларускай апазіцыі з замежнымі палітычнымі сіламі. А напярэдадні выбараў 2001 года ён выпусціў цыкл праграм з назвай «Таемныя спружыны палітыкі», за які зноў атрымаў некалькі судовых пазоваў ад апазіцыйных дзеячаў. У нулявых Юрый Азаронак працаваў кіраўніком літаратурна-драматычнай рэдакцыі нацыянальнай тэлерадыёкампаніі, прэс-сакратаром Беларускага патрыятычнага саюза моладзі і генпракуратуры, калі яе ўзначальваў Віктар Шэйман. Пік кар'еры прапагандыста настаў у 2005-м, калі яго прызначылі намеснікам старшыні БТ. Менавіта Азаронак стаў курыраваць паездкі прадстаўнікоў Беларусі на Еўрабачанне, і гэтая праца ў выніку знішчыла яго рэпутацыю. У 2007 годзе ён зноў атрымаў па твары.
На гэты раз аплявуху азаронку выпісаў Філіп Кіркораў, які быў прадзюсарам спевака Дмітрыя Калдуна. Чыноўнік адмовіўся даць службовае аўто, каб адвезці ў бальніцу аднаго з танцораў, і гэта дзіка раз'юшыла расійскую зорку. Праз год гісторыя паўтарылася. Правал Руслана Аляхно кіраўнік беларускай дэлегацыі успрыняў занадта блізка да сэрца. Зняццё стрэсу алкаголем прывяло да таго, што Юрый Азаронак замкнуўся ў нумары гасцініцы і адмаўляўся вяртацца ў Беларусь. Праз месяц Лукашенка звольніў яго з БТ з разгромнай фармулёўкай за ўчынак несумяшчальны з дзяржаўнай службай. Пасля атрымання воўчага білета Азаронак некаторы час узначальваў тэлеканал для глухіх ЖСТБ, але яго заступнік Віктар Шейман пазней уладкаваў прапагандыста ў кіраўніцтва спраў прэзідэнта. Доўгі час пра Юрыя Азаронка нічога не было чуваць. Нават пасля 20-го года, калі дзяржаўная прэса адкінула ўсякія прыстойнасці і пачала адкрыта мачыць апанентаў Лукашэнкі, па дапамогу да апальнага прапагандыста ніхто не звяртаўся. Але ж на авансцэну выйшаў яго сын Рыгор, які мае той жа светапогляд, што і яго бацька, і нават адну са сваіх перадач з нападкамі на ворагаў Лукашэнкі ён назваў таемныя спружыны палітыкі. Не выключана, што ідэйным натхняльнікам праграм Азаронка-малодшага быў яго бацька. Як мінімум, нянавісць да еўрабачання ў работніка СТБ дакладна перадалася ў спадчыну. Прычым, сын паўтарыў лёс бацькі і стаўлення народу да яго. На пратэстах 20-го года па твары атрымаў і Азаронак-малодшы. Яму дала аплявуху перакладчыца Вольга Калацкая. За гэта жанчыну больш за 2 месяцы трымалі ў СІЗА і пасля асудзілі на 2 гады хатняй хіміі. 27 лютага гэтага года, у дзень свайго 60-годдзя, Юрый Азаронак памёр. Прычынай смерці, па словах яго сына, стала сукупнасць хвароб. У дзяржаве, якую дапамог пабудаваць прапагандыст, ён не дажыў да пенсіі, а ўсё, на што ён змог зарабіць, гэта кватэра ў спальным раёне Мінска. Через тернии к звездам. У 2009 годзе тэлеканал АНТ запусціў шоу з назвай «Музычны суд», вядучай якога стала нікому раней невядомая Саша Паўлава. Увагу прыцягваў не толькі эфектны выгляд бландзінкі, але і яе біяграфія. Паўлава пражыла 10 гадоў у Нідерландах, здымалася там для эратычных часопісаў, а таксама выйгравала ў мясцовай версіі апошняга героя. Ольга! У заходнюю Еўропу дзяўчына пераехала ў 19 гадоў, не давучыўшыся на факультэце міжнародных адносін БДУ. Вольга Урашова, а менавіта такое рэальнае імя і прозвішча вядучай, вельмі хацела паехаць з радзімы, каб дапамагаць маці з грашыма. Першы год беларуска займалася прыбіраннем офісаў ды кватэр, працавала ў краме, а таксама вучыла нідерландскую мову. Урашова дасягала ўсяго дзякуючы сваёй актыўнасці. Напрыклад, у Playboy яна трапіла, даслаўшы ў рэдакцыю свае фота, а шлях да ўдзелу ў рэаліці-шоу зацягнуўся на гады. І ўвесь гэты час настойлівая беларуска адпраўляла свае анкеты. Чаканне добра акупілася, бо перамога прынесла ёй 50 000 еўра. Большую частку выйгрышу з'елі падаткі. Тым не менш, беларуска змагла плаціць дарагія моўныя курсы і атрымала працу на тэлебачанні. Аднак у канцы нулявых Урашова вырашыла пакінуць Еўропу, бо ў яе былі складанасці з легалізацыяй. Яна вярнулася на радзіму і пачала новае жыццё пад новым іменем. Саша Паўлава адразу знайшла працу на першым музычным канале, адкуль яе пазней перавабілі на АНТ. З'яўленне на галоўнай кнопцы краіны новай эфектнай вядучай адразу выклікала хвалю цікавасці да яе персоны. Журналісты распытывалі яе пра пластычныя аперацыі, здымкі ў Playboy і нават пра нетрадыцыйную арыентацыю, бо Паўлава была адзінокай, а па чутках у Нідерландах жыла разам з іншай мадэллю, і сапраўднай прычынай вяртання ў Беларусь было драматычнае расстанне з ёй. Ужо на наступны год пасля прыходу на АНТ Саша Паўлава атрымала тэлевяршыню як найлепшая вядучая забаўляльнай праграмы. Пасля музычнага суда было экстрэмальнае шоу «Зачыстка», якое здымалі ў далёкай Аргенціне. Там дзяўчына пазнаёмілася са спеваком Паўлам Сыраешкіным, і гэта прывяло ў выніку да раману і шлюбу.
Аднак восенню 2011 года Паўлава раптоўна знікла з беларускіх тэлеэкранаў. Праекты з яе ўдзелам закрыліся, а новых ёй не прапанавалі. На АНТ ніяк не каментавалі сітуацыю, а сама вядучая прызнавалася, што не захацела заставацца ў балоце, пакуль яе калегі спявалі «Саня астанецца с намі». Год пасля звальнення тэлевядучая патраціла на падарожжы і планавала знайсці працу ў Маскве, Кіеве ці Еўропе, але з тых часоў пра Сашу Паўлаву нічога не было чуваць. Сёння экс-вядучая жыве на атлантычным узбярэжжы Францыі. Некалькі гадоў таму яна разам з сынам ад першага шлюбу пераехала да свайго другога мужа-француза. Паўлава вядзе свой інстаграм-блог, у якім расказвае, што пачала ўсё нанова ў 40 гадоў. На яго падпісаныя 9000 чалавек. Да прыходу на тэлебачанне гэты ўраджэнец Полацка змяніў некалькі прафесій. Ён быў вартаўніком у ювелірнай краме і ахоўнікам мясакамбіната. У адзін дзень Міхальчанка, у якога за плячыма была толькі няскончаная вышэйшая адукацыя па спецыяльнасці будаўніка, пабачыў аб'яву ў газеце. Мясцовы канал набіраў карэспандэнтаў, і ўжо на другі дзень працы сюжэт маладзёна паставілі ў эфір. 4 гады ён рабіў рэпартажы толькі для ўнутранага спажывання, пасля чаго стаў паралельна падпрацоўваць на АНТ і БТ. Калі мінскім каналам былі патрэбныя сюжэты з паўночнага рэгіёна, то прасцей было іх замовіць у мясцовых журналістаў, чым гнаць туды здымачную групу. У выніку заўважнага журналіста запрасілі на АНТ спецыяльным карэспандэнтам. Аляксею Міхальчанку давялося шмат паездзіць па Беларусі, а пасля з'яўлення праекта з назвай «Подых планеты» і па цэлым свеце. Але ж найбольш ён запомніўся не як карэспандэнт, а як вядучы праграмы з назвай «Як ёсць». Пад соусам аўтарскага аб'ектыўнага відэаблога Міхальчанка пляжыў канкурэнтаў Лукашэнкі перад выбарамі 10-го года, а падчас абвастрэнняў адносін кіраўніка Беларусі з расійскімі калегамі прапагандыст высмейваў Дмітрыя Мядзведзева і Уладзіміра Пуціна. А пасля выбуху ў мінскім метро ў красавіку 2011 года Міхальчанка яшчэ да затрымання падазраваных выказаў гіпотэзу, што сапраўднай прычынай тэракта можа быць палітыка. У нас нет религиозного противостояния, но есть политическое. Можно исключать такой мотив? К сожалению, нет. Связан этот взрыв с покушением в День независимости? На все эти вопросы, я надеюсь, нам еще предстоит получить ответ. Террористы или террористы однозначно бросили вызов. Недалеко от места взрыва здание администрации президента, Министерства внутренних дел, Комитета государственной безопасности. Тады ж прапагандыст АНТ трапіў пад санкцыі, аднак Міхальчанку удалося дабіцца іх адмены. Еўрапейскі суд прыйшоў да высновы, што Рада ЕС не прывяла доказаў, што прапагандыст АНТ меў сапраўднае ўздзеянне на фальсіфікацыю выбараў і рэпрэсіі супраць апазіцыі. Калі простай мовай, то Міхальчанку палічылі дробнай фігурай у вялікай палітыцы. Але ж прапагандыст не абмяжоўваўся выключна працай на экране і двойчы спрабаваў паўдзельнічаць у парламенцкіх выбарах. У 2008-м яго ініцыятыўную групу нават не зарэгістравалі, а праз 4 гады ініцыятыва Міхальчанкі пайшла ўразрэз з пажаданнямі вертыкалі бачыць у палаце прадстаўнікоў свайго кандыдата. У выніку, каб пракінуць прапагандыста, яго суперніцы-чыноўніцы намалявалі 5000 галасоў, якія нібыта былі аддадзеныя на хатнім галасаванні. У звычайнай сітуацыі да ўчастка не даходзяць адзінкавыя інваліды, але ж не тысячы жыхароў раёна. Аднак правал ніяк не паўплываў на Міхальчанку. Ён працягнуў рабіць свае рэзкія перадачы на АНТ. Палітыка Анатолія Лябедзьку ён называў непарнакапытным, а музей беларускай дзяржаўнасці, па яго меркаванні, не ствараў патрэбнага прапагандысцкага эфекту на гасцей. Праграма «Як ёсць» выходзіла да восені 2017 года, а пасля прозвішча вядучага знікла з раздзела «Твары АНТ» на сайце тэлеканала. Аднак прапагандыст не звольніўся канчаткова, а пасля закрыцця праекта яшчэ некалькі гадоў займаўся візуальным афармленнем сюжэтаў. Пасля была праца ў часопісе «Веснік Белнафтахіма», а апошняе месца працы некалі топавага беларускага прапагандыста кампаніі «Озон Маркет», прадстаўніцтва расійскага онлайн-гіпермаркета «Озон» у Беларусі. У якасці трыбуны Міхальчанка выкарыстоўвае свой фэйсбук. З яго можна даведацца, што ён збірае калекцыю бутэлек з гарэлкай «Абсалют» і наракае на тое, што знаходзіцца ў чорным спісе. Бан былога прапагандыста на прафесію можа быць звязаны з тым, што па непацверджанай інфармацыі апошнім днём працы Міхальчанкі на АНТ было 25 жніўня 2020 года. Гэтага тэлевядучага не многія ведаюць па імені і прозвішчы, але некалькі пакаленняў беларусаў адразу пазнаюць ягонага персонажа
персанажа па калыханцы. Каларытны вусаты мастак Маляваныч на працягу 20 гадоў здымаўся ў вечаровай праграме для дзяцей. Аднак Жданович у першую чаргу прафесійны драматычны акцёр, які аддаў больш за палову жыцця мінскаму тэатру імя Горкага. У калыханку акцёра запрасілі ў 1996 годзе. Спачатку ён катэгарычна адмаўляўся, але пасля пабачыў новыя прыгожыя лялькі і ў выніку пагадзіўся. Першы час Жданович баяўся, што несур'ёзны вобраз кепска паўплывае на яго кар'еру ў тэатры, але адзін са знаёмых сказаў яму, што яго ролі на сцэне ўсе забудуць, а дзеці назаўсёды запомняць яго героя на тэлебачанні. Тым не менш, сыны самога Маляваныча доўгі час саромеліся, што іх бацька здымаецца ў несур'ёзнай праграме. Что ты робишь? Осторожней, Маляваныч, тут вялізны стол. Маляваныч, кажу, осторожней, тут вялізны стол. Не спотыкнуўся, сапраўды. Слухай, трэба гэтага шкодніка прыбраць. Ой, Маляваныч, я ўжо спрабаваў, нічога не атрымліваецца. Пачакай, і... Опа, ты, напэўна, кашы мала ел. Не быць табе Гераклам. Жданович затрымаўся ў калыханцы на доўгія 18 гадоў. У 2015-м праграму вырашылі абнавіць, і ў ёй з'явіліся новыя героі, а Маляваныча адправілі ў экспедыцыю па Беларусі, з якой той ужо ў эфір не вярнуўся. Пасля сыходу з тэлебачання Александр Жданович засяродзіўся на працы ў тэатры, а таксама займаўся дабрачыннымі праектамі. Пры Свята-Елісаветінскім манастыры ён заснаваў тэатр-студыю для дзяцей-інвалідаў і сірот, а таксама акцёр быў кіраўніком міжнароднага каляднага фестывалю батлеечных і лялечных тэатраў з назвай «Нябёсы». У 2020 годзе Маляваныч не змог прайсці міма трагічных падзей, якія разварочваліся ў Беларусі. На адзін з пратэсных маршаў акцёр узяў з сабой драўляны крыжык і пачаў асяняць амапаўцаў хросным знаменнем ды чытаць малітвы. Калі ён папрасіў аднаго з сілавікоў не крычаць на жанчын, то акцёру заламалі рукі і затрымалі. У выніку ён атрымаў 9 сутак арышту, а праз некалькі месяцаў звальнення з тэатра Горкага з цынічнай фармулёўкай за парушэнне кодэксу гонару. У 2022 годзе, ратуючыся ад пагрозы арышту, Маляваныч выехаў з Беларусі. Спачатку ён жыў у Грузіі, а адтуль перабраўся ў Польшчу. Цяпер 60-гадовы Жданович бярэ актыўны ўдзел у культурніцкіх мерапрыемствах, а таксама ўдзельнічае ў розных онлайн-праектах для дзяцей. Яго вобраз Маляваныча запатрабаваны і па сёння. Меня на данный момент это так сильно увлекает, что я это сделаю вообще без денег. З дзяцінства дзяўчына з прыгожым іменем Люцыя марыла пра журналістыку, але шлях на тэлеэкраны аказаўся няпростым. На журфак БДУ ураджэнка Ліды паступіла толькі з другой спробы. Пасля першай няўдачы яна правучылася год на філолага ў Гродні. Падчас вучобы будучая тэлезорка ў 19 гадоў выйшла замуж, а таксама трапіла на практыку ў нішавы першы музычны канал. Там яна стала той самай Люсяй Лушчык, якую палюбілі тэлегледачы. Складанае і рэдкае імя спрасцілі, каб лягчэй было запомніць. У 2004 годзе Лушчык выйграла грант і з'ездзіла на стажыроўку ў ЗША, а праз 6 гадоў працы на першым музычным канале яркую вядучую запрасілі на АНТ, самы папулярны канал краіны. Там яна вяла ранішнюю праграму, здымалася ў рэаліці-шоу і ператварылася ў селебрыці маштабаў усёй Беларусі. У 2015-м Лушчык выйшла замуж за бізнесоўцу Андрэя Герашчанку, які быў старэйшы за яе на 10 гадоў, і ўзяла яго прозвішча. Амаль адразу пасля гэтага стала вядома пра скандал, непасрэдны ўдзел у якім брала вядомая тэлевядучая. Былая жонка Герашчанкі паведаміла пра тое, што ёй не даюць бачыцца з дачкой. Таксама ў сеціве з'явілася відэа, на якім Люся Лушчык абражае жанчыну ў прысутнасці дзяўчынкі. Ну что, ты в бассейн собираешься? Нет, я освобождена. Ты освобождена в бассейне? Да, но мне нравится. Представляешь? Редко просто бывает. Обычно со своим любовником время проводит. Уражаныя інтэрнэт-карыстальнікі праз онлайн-петыцыі патрабавалі ад кіраўніцтва АНТ звольніць тэлевядучую, аднак Люцыя Герашчанка працягвала працаваць як і раней. Вярхоўны суд стаў на бок яе мужа ў канфлікце з былой жонкай, і дачку пакінулі з бацькам. У 2020 годзе Герашчанка ўсё ж звольнілася з АНТ, але не праз палітыку, а па натуральных прычынах. У 40 гадоў яна нарадзіла доўгачаканага сына, якога назвалі ў гонар бацькі. Пасля гэтага вядучая паглыбілася ў духоўныя практыкі і самаразвіццё. Яна вядзе блог у інстаграме і стварыла ўласны мабільны дадатак па йозе для твару.
Лушчык Герашченка прызнавалася, што вяртацца на тэлебачанне простай вядучай яна ўжо не збіраецца. Але сёлета жанчына завяла ўласны YouTube-канал, на якім абмяркоўвае розныя актуальныя тэмы і расказвае пра жыццё. У прыватнасці, адтуль стала вядома, што прыхільніца здаровага ладу жыцця пахудзела пры дапамозе вядомага прэпарату Оземпик. В результате я его, конечно, купила и попробовала. Он действительно работает, он действительно круто работает, но как только он у тебя заканчивается, а купить, я повторяю, в Беларуси его фактически невозможно, вот, скажем, вот неделю он действует, через 2 дня по окончанию срока действия тебе хочется жрать так, что мама не горюй. Поэтому есть вопросы. Пакуль што з YouTube-блогам у былой тэледзівы ідзе так сабе. Самы папулярны ролик на канале набраў 32 тысячы праглядаў, але гэтых лічбаў Герашченка дасягнула пры дапамозе рэкламы. Слухаць расказы былой тэлезоркі аўдыторыя не надта спяшаецца. Гісторыі зорак беларускага тэлебачання паказваюць, як з часам мянялася роля вядучых. Калі ў другой палове 90-х з іх дапамогай Лукашенка ламаў краіну пад сябе, то усытыя нулявыя беларусаў з тэлеэкранаў пачалі забаўляць. Але калі нешта ішло не так, то зорак адразу адпраўлялі ва ўтыль, а на іх месца прыходзілі больш лаяльныя персанажы. А тыя, хто памяняў сваё сумленне на прыслугоўванне ўладзе, па выніку не атрымалі нічога, ані вялікіх грошай, ані добрай памяці, ані ўдзячнасці.